Мне здаецца, сябры, што вясною не толькі птушкі маюць крылы і збіраюцца ў вандроўку. У людзей яны таксама вырастаюць. А калі ёсць крылы, то адчуваеш сябе свабодным і ўпэўненым. Вясна ж — час абуджэння і новых планаў. Дзівосна, запахла вясною, і нават на свет ты глядзіш нейкімі іншымі вачыма. Так, і хочацца ў дарогу. І я зноў намеціла новы шлях. Ну, можа, новы не для мяне, але, ведаеце, нават тое месца, дзе ты быў неаднойчы, увесну глядзіцца па-новаму. Дык вось, з раніцы выпіты кубачак духмянай гарбаты, сабраныя неабходныя рэчы, і сэрца пачынае неяк тухкаць па-іншаму, так захвалявана, бо мы наперадзе новых адкрыццяў. На гэты раз едзем у вандроўку ў Лідскі раён. І як гэта прыемна! Побач мае сябры, аднадумцы, з якімі у адышоўшым годзе зрабілі тры паездкі па нашай любай Беларусі. Сёлета толькі пачынаем. Забягаючы далёка наперад, з радасцю зазначу: вынікам нашага падарожжа стаў раённы клуб падарожнікаў, у які кожны з вас можа далучыцца. Будзем рады тым, хто хоча вандраваць разам з намі і праводзіць вольны час карысна і цікава. А зараз пра нашу вандроўку. Едзем у Лідскі раён. Ліда — другі па памеру горад на Гродзеншчыне. І можна сказаць, што пасля горада Гродна для турыстаў ён найбольш цікавы і змястоўны. Мяркуйце самі, у горадзе ёсць, акрамя Лідскага замка, вельмі шыкоўны гісторыка-мастацкі музей, аддзел рамёстваў і традыцыйнай культуры, два рэлігійныя храмы, мноства гарадской скульптуры. А колькі цікавых мерапрыемстваў тут праходзіць. Дабаўлю, што з кожным годам у горадзе шырыцца прамысловы турызм. А ў гэтым месяцы якраз такі у Беларусі праходзіць месяц прамысловага турызму. І перш-наперш мы паехалі ў горад Бярозаўку на шклозавод «Нёман». Горад Бярозаўка — той прыклад, калі населены пункт з'явіўся ля збудаванага заводу. Колькасць жадаючых паглядзець, як наражаюцца шкляныя цуды, з кожным разам павялічваецца. Нас сустрэла Алена Нагулевіч, каб правесці па маршруце «Сцеклянная радуга». Зазначу, што экскурсію зрабіць па заводзе можна, толькі запісаўшыся загадзя. Яе кошт 15 беларускіх рублёў. Сюды ўваходзіць і прыемны падарунак — шкляны салатнік. Упэўнена, што можна мноства разоў слухаць ці чытаць, як нараджаецца шкло. Але пакуль не пабачыш на ўласныя вочы, не зразумееш, як гэта захоплівае. А нараджэнне новага вырабу — гэта дзіўнае хараство. Трошачкі гісторыі. У 1883 годзе памешчык Зянон Ленскі на лясной дачы заенчыцы будуе шкляны завод, гуту. Гадавы даход у завода 2000 рублёў. Працуе тут 17 чалавек. Пазней ён здае яго ў арэнду Вільгельму Краеўскаму, галоўнаму інжынеру дзядзькоўскага шклозавода, і Юлісу Столле, кіраўніку мастацкіх майстэрняў. Арандатары расшыраюць прамысловасць. Тут сталі выпускаць лампавае шкло, аптэчны і хатні посуд. Пачынаюць варыць крышталь. Колькасць працуючых ужо 148 чалавек. А потым недалёка кампаньёны пабудуюць новую гуту з новымі печкамі і паравымі машынамі. А ўжо ў 1899 Краеўскі і Столле купяць шклозавод у Бярозаўцы. Ён стане галоўным прадпрыемствам кампаніі «Краеўскі і Столле» і будзе называцца «Хрустальная фабрыка Неман А». Трагічна гіне Краеўскі, і Столле становіцца ўласнікам усіх заводаў. Да работы прыцягваюцца іншаземныя спецыялісты. У 1911 быў складзены каталог вырабаў шклозавода. 1828 узораў вырабаў выпускалі тут. У Першую сусветную вайну завод быў спалены, а ўжо ў 1921 зноў пачаўся выраб шклянак, лампавага і аптэчнага шкла. Юліус Столле памёр у 72 гады. Яго працу прадоўжылі два сыны і племеннік. У 1933 кіраўніцтва вырашае пабудаваць тут сямігадовую школу, дзіцячы садок, магазін, будынак пажарнага дэпо. Быў нават арганізаваны духавы аркестр і хор «Лютня». У 1939 годзе шклозавод адышоў да дзяржавы, а яго ўладальнікі з'ехалі ў Польшу, і пачаўся новы перыяд у жыцці. У 1946 пры заводзе пачало працаваць вучылішча, якое рыхтавала спецыялістаў. У 1950 завод ужо працаваў на поўную сілу. За год было зроблена 3 435 000 штук вырабаў, а ў 1960 вырас першы сучасны мікрараён для працаўнікоў. У завадскім клубе пачалі гучаць песні вакальна-інструментальнага ансамбля «Шкляры», а ў 1970 адчыніў свае дзверы дварэц культуры. Сёння шклозаводу «Нёман» звыш 140 гадоў. Канешне, за гэты час не абышлося без таго, што было і цяжка, і без заробку, але, як кажуць, гэта ўжо іншая гісторыя. І зараз прадпрыемства працуе і праводзіць экскурсію ўжо 70-х гадоў. З заміраючым сэрцам мы з вялікай цікавасцю глядзім, як набіраецца шкляная маса. А тэмпература тут, уяўляеце, 900 градусаў. Прафесійнымі рухамі шкладу выдуваюць проста дзівосы. На нашых вачах нараджаецца графін, а потым яго накрыўка. Усіх у нас в руках тэлефоны, фотаапараты. Як жа не паказаць гэты працэс родным і блізкім і з захапленнем расказаць пра свае ўражанні? А потым ідзём знаёміцца, як наразаецца крышталь. Здаецца, на гэту аперацыю можна глядзець бясконца і любавацца умелымі рукамі. Который у меня в руках, это фужеры мы делали для шейхов в подарок. Эта коллекция у нас тоже продается теперь на наших торговых рынках, в наших магазинах они тоже есть. Но как нарезать хрусталь? Сразу берется заготовка. Ее машинами заточили, обработали, чтобы край был безопасный. Далее нам надо нарезать. Берется изделие, вставляется вот такая шляпка. И маркером рисуем полосочки вдоль и поперек. Это зашифрованный рисунок на стакане. Мастер, который сидит за станком, он знает, что с чем соединять вот по этим полосочкам, чтобы получились вот такие рисунки. Это хрусталь, нарезанный, но не отполированный. Далее мы его отправим на химполировку, в серно-платном растворе отполируем. И вот такой вот будет вам значимый вид. Заготовка и готовое изделие. Ну, это уже как ученица, потом уже, да? Уже 20. Уже учитель. Уже сам. А как вас зовут? Оксана. Оксана. Очень приятно вообще работает. Ну, вам самой нравится это все? Если 27 лет. Но. И есть вот. Художественный объем. Да. Чувствуешь объем, и все, и ты будешь работать. Это Конечно, понятно. нравится. Человек, который не имеет никаких художественных. Скажите, а узоры это разрабатывают вас какие-то дизайнеры, а вы уже потом наносите? Художники. Мгм, Нам ясно. потом приносят вот такие все заготовочки. Мы здесь разрабатываем, как разметить, и все, сели и нарезали. Ага, спасибо огромное. Удачи вам. И вам. А потым спяшаемся ў музей прадпрыемства. І тут ад шкляной прыгажосці такія эмоцыі, ну, проста не перадаць. Хіба можна ўсё гэта зрабіць чалавеку? А якія колеры, а колькі цікавай гісторыі. З адкрытай усмешкай нас сустрэла Святлана Макарчык, якая з вялікай цеплынёй распавядае пра кожны экспанат. А музей даволі такі вялікі і унікальны. У расповедзі і гісторыя сямейных дынастый, гісторыя горада, гісторыя нашай краіны. Колькі ж тут розных вырабаў, якія былі зроблены пад гістарычныя даты, падарункі розным дэлегацыям, прызы для фестываляў і спаборніцтваў. История завода. Вот такую бутылку мы делали и отправляли на Лидский пивзавод. Он в то время уже существовал и работал. Первая посуда прессовалась вот на таком станке. Ставилась форма. При помощи ножниц обрезалась стекломасса и ручным прессом прессовалась. Здесь нигде нету подвода сжатого воздуха. Прессуется именно силой руки человека. Старый довоенный станок. А вот эта старая трубочка-стеклодувка того времени. Два отличия от той трубочки, которую вы сегодня видели. Первое, нету груши. С этой стороны ртом дули, с той стороны набирали. Второе отличие – это вес трубочки. Сегодня трубочка весит полкилограмма. Кто-нибудь хочет потрогать? Тяжелая. Подержать 8 гадзін. 3,5 килограмма весит сама трубочка. А если еще в таком состоянии ее проносить, да намотать стекломассу, она получится в несколько раз тяжелее. Если большая наборка стекломассы, два человека помогали. С двух сторон брали, а трубочка лежала по центру. Вазы фруктов, вазы торта. Герман Шаль сохранил формы, и очень долгое время мы их повторяли и делали. Изделие с деревянной пробочкой, так называемая мухоловка. При помощи ее мы ловили мух. Ну, раньше ловили мух. Пробочку доставали, в каемочку заливали сладкую воду или молоко и обратно закрывали пробочку. Поскольку изделие на очень коротких ножках, с-под низу внутрь залазили мухи, а обратно вылезть не могли. Кубок посвящен Ворошилову. Здесь имеется портрет самого Ворошилова, сделан на его 75-летие. На отводку изделия золотом затрачено 25 грамм чистого золота. Синяя ваза сделана на съезд профсоюзов. При нанесении рисунка на изделие часть поверхности стекла срезается. После химполировки виден и внутренний, и наружный слой изделия. Синий цвет, окись кобальта, самый интенсивный из всех красителей. На 400 килограммов стекломассы, чтобы получить вот такую насыщенность цвета, кобальта надо от 7 до 10 грамм. Представляете, какой интенсивности этот краситель? Красный, кадмий с селеном, немного серый. Селен – единственный краситель в чистом виде. Остальные красители – это окиси. Когда ему нужно было вот это все вырезать. Эту часть вазы в руках он удержать не смог. Ему пришлось ее одеть себе на голову. Голова была внутри вазы. Края вазы были у него на плечах. И при помощи других шлифовщиков это все вырезалось. Чтобы вырезать треугольнички, брали зубное сверло, высверливали дырочку и растачивали каждый треугольничек вручную при помощи зубной нити. Эту вазу изготавливали около месяца. Изначально она была заказана на выставку в ВДНХ. Посмотрите внимательно на вазу. Что она вам напоминает? Колос, наверное, сноп. Колос. Сноп колосьев. И называется сноп колосьев. А весит ваза больше 40 килограммов. Самое обидное было, когда эту вазу сделали полностью, она дала еле заметную трещину. Сегодня у нас уже три трещины, вот как бы пошла. И поэтому ваза с трещиной осталась у нас. Нам пришлось сделать заново точно такую же вазу и отправить на ВДНХ. С тех пор мы стали делать всегда по два изделия. Если все шло прекрасно, второе изделие оставалось у нас. Поэтому кубок Ворошилову, это не значит, что мы забрали обратно это второе изделие. А вот здесь петушок внутри графина. Внутри графина сидит петушок. Сначала сделали петушка. Приклеили в шарик с широким горлом при помощи горячей стекломассы. Перехватили, разогрели вверх, вытянули горлышко и приклеили ручку. Вроде бы все просто, но это У працаўнікоў завода неверагодная колькасць узнагарод. Нават і пералічваць іх не буду. Словам, любуйцеся самі гэтай шкляной прыгажосцю. Черную неманскую нить. Это изобрели мы, поэтому нить назвали неманская. А почему называется цветок? Если вы подойдете поближе, посмотрите сверху на донышко, в каждом изделии вырисовывается очень красивый цветочек. Так называемая тишина. Берется обычная металлическая сеточка. Из нее делается бахрома, и делаются вот такие красивые изделия. Если здесь напоминают камыши, вверху водоросли, самое крайнее, вверху тучки, внизу домик, и капельки дождя идут. Беловежская пуща. Животные Беловежской пущи. И очень красивая сова на дереве. Маленькая, но оригинальная. Молирование. При помощи молирования ни одно одинаковое изделие, извините, получить невозможно. Каждое изделие индивидуальное. В этом изюминка этого метода. Хотя метод очень интересный и прост. Берется металлическая рифленая поверхность. Наливается стекломасса и раскатывается, как блин. Рядышком ставится конус. Этот блин переворачивается и самопроизвольно обтекает по конусу. То есть каждое изделие хоть чуть-чуть, хоть чем-то, но будет отличаться друг от друга. Шар в руках человека. Посмотрите, насколько изящно сделаны руки. Это изделие было сделано для медиков. Оригинальное яйцо, жареное яйцо на черном блюде. В 2019 году в Минске были Европейские игры. Пламя мира заходило и к нам на завод. Поэтому имеется хрустальный факел, как историческое посещение нашего завода. Это уже наша история, исторический факт. Вот это тоже одуванчики. Они сделаны немножечко по-другому, но ничуть не хуже тех, что были. Две вазочки имеют очень плавный переход цвета и много-много пузырьков. И оригинальная пчела на колесиках. Из заматированного стекла. Шчыра падзякавалі Святлане і паспяшаліся ў фірменную краму, якая месціцца побач з музеем. І што вы сабе думалі? Там можна правесці не адну гадзіну, каб выбраць нешта на памяць. Здаецца, купіў бы ўсё. Такая прыгажосць, такая вытанчанасць. Словам, хараство. А надалей наш шлях ляжаў у Ліду. Вельмі прыгожы горад. Нашу цікавосць выклікае замак Гедыміна. Можна сказаць, што гэта сэрца горада. Бо менавіта па волі князя і будаваўся гэты замак у 20-30 гады 15 стагоддзя. Будавалі грунтоўна, з бутавага камня і цэглы. Па падліках вучоных было выкарыстана 23 кубаметры камення і 1,5 мільёна штук цэглы. Працы вяліся 5-7 гадоў. Замак уваходзіў у лінію крапасцей Навагрудак, Крэва, Меднікі, Тракай. І вырас ён на насыпаным узвышшы сярод балота. Побач працякалі рэчкі Лідзея і Каменка. А потым узнікла штучнае возера, якое відаць на ўсіх малюнках і фотаздымках. Замак выглядаў як няправільны чатырохвугольнік з дзвюмя вуглавымі башнямі. Неаднаразова замак разбураўся падчас розных войнаў і нападаў, і апошнім часам у кнігах і каталогах называўся не інак як рэшткі замка, а ў 1982 годзе поўнасцю была праведзена кансервацыя, што дало магчымасць цягам часу аднавіць яго. Зараз мы з вамі ў музеі палявання. Вельмі шмат цікавых экспанатаў. Падзівіцеся самі. А в 2017 на католическое Рождество мы открыли здесь музей. То, что вы видите сегодня, на этом этаже представлен охотничий трофей. У 1422 годзе сцены замка былі сведкамі вясельнай гулянкі караля польскага Уладзіслава II Ягайла. На той час яму было 70 гадоў, і ён перажыў трох сваіх жонак. А нявеста — 16гадовая княжна Соф'я з роду Гальшанскіх. Напомнить, чтобы вы знали, кто он такой, Ягайло. Он из 22 детей Ольгерда. Средний. Он тот, кто отказался от собственного имени Ягайло, принял католическое Владислав, женился на польской королеве Едвиге и стал королем Польши. А дальше было оно, зеленое-зеленое поле, Жальгирис или Грюнвальд. На это поле брани пошли солдаты и воевали с крестоносцами. Крестоносцы с поля брани убежали. И вот все, кто там был, считали себя победителями. В том числе и были солдаты с Подлиты. Именно по Магдебургскому праву за участие в Грюнвальдском сражении город Лида награжден вот этим гербом. Если ты смелый, как лев, достоин ключей от неба. Главным воеводом на поле брани был Ягайло. Одевайте корону, вам не будет. Поклонитесь на Ягайло! Победитель Грюнвальда, три жены королевы. І ішоў час, мяняліся ўладальнікі, замак разбураўся, але ўсё ж такі змог пераадолець свае чорныя часы. Сёння, можна сказаць, гэта мека для турыстаў і неабыякавых людзей. У 1929 годзе тут шмат часу правёў вядомы вандроўнік і мастак Язэп Драздовіч і прысвяціў яму альбом замалёвак. Экскурсія атрымалася вельмі цікавай, за што вельмі удзячны нашаму экскурсаводу Аксане. Ну і, канешне, трошкі ўражанняў. Понимаешь, в начале. Вначале думалось так: вот пятница, суббота, воскресенье, это приезжают дети, внуки. Потом, ну сколько на кого-нибудь можно работать, сколько бегать по той кухне, всем подавать. Я очень счастлива, что ты, Мария Николаевна, нас собрала и что мы выехали в поездку. Мы посмотрели и замок, мы посмотрели и музей, и посмотрели, значит, Березовку, прикоснулись с таким прекрасным, мы же даже не представляем, что такое это стекло. Выпиваешь, запиваешь, цветы ставишь, а какой-то труд, какая-то красота, какой это прекрасный музей, сколько там всего интересного. Вот поэтому большое тебе спасибо и всем участникам, которые приняли участие в этой поездке. Весны, цвести, радоваться, создавать клуб путешественников и отдыхать, больше отдыхать и получать позитива. Ты получишь и его отдашь, и мир будет прекрасен. Тебя люблю. Мы очень рады, что нас взяли в эту поездку. Будем надеяться, что нас еще позовут куда-нибудь, когда поедем вандраваць по Беларуси. Поэтому мы очень рады. Спасибо большое, Марии Николаевне. Спасибо! Спасибо! Спасибо вам большое за такое интересное путешествие. За третий год работаю, много узнала и все довольна, и все отлично. Всё супер. Сегодняшняя поездка я. Отлично. Отлично, Я побачив. очень довольна. Ой, Много дякую. узнала. Все. Спадзяюся, сябры, што і вам захацелася праехацца па нашаму маршруце. Упэўнена, што будзеце задаволены. А мне час развітвацца з вамі. Ды напрыканцы роліка музей лідскага бровара. Там была я трошачкі раней. Ліда без піва не Ліда. Ды ў горад проста немагчыма не ўлюбіцца. Ён гэтага варты. Падпісвайцеся на канал, дзяліцеся відэа з сябрамі, дзякуй за лайкі і каментарыі. З любоўю да вас, Марыя Самалевіч.